Сардэчна запрашаем на наш сённяшні падрядны разбор. Сёння мы паглыбімся ў захапляльны свет прамысловых і аўтамабільных механізмаў, а дакладней зоймемся расшыфроўкай таксаноміі механічных шасцярэнь. Это проста неверагодная тэма, якая дапаможа нам дакладна разумець, што мяніта і па якіх законах прыводзіць у рух нашы машыны. Уявім сабе такую сітуацыю. З прамысловай машыны раптам выпадае нейкая загадковая дэталь. Што рабіць у першую чаргу? Вядома, ніякіх здагадак. Сапраўдныя інжынеры і палявыя механікі павінны дзейнічаць як механічныя дэтэктывы. Наша галоўная зброя тут – гэта выключна візуальныя доказы і дакладны разлік, а не проста інтуіцыя. Наш сённяшні план будзе строга дэдуктыўным. Мы пачнем з разгадкі таямніцы невядомай шасцярні. Затым пройдземся па асноўных тыпах, разгледзім спецыялізаваныя механізмы, асвоім практычную ідэнтыфікацыю ў палявых умовах і, нарэшце, узброімся вымяраннямі і крутымі мнеманічнымі правіламі. Каб стаць сапраўдным профі ў гэтай справе, дастаткова задаць 5 фундаментальных пытанняў. Зуб'і прамыя ці пад вуглом? Цела цыліндрычнае ці мае форму конуса? Зуб'і глядзяць вонкі ці ўнутр? Вал размешчаны паралельна ці пад прамым вуглом? І нарэшце, як адбываецца шчапленне з другой шасцярняй? Гэта наш універсальны набор інструментаў, каб хутка ідэнтыфікаваць практычна любую зубчастай перадачу ў свеце. Давайце перайдзем да асноўных тыпаў. Гэта нашы самыя распаўсюджаныя падазраваныя на любым заводскім полі. І першы класічны падазраваны тут прамазубая цыліндрычная шасцярня, таксама вядомая як спэр-гір. Яе галоўныя прыкметы вельмі простыя. Прамыя зуб'я і паралельнае размяшчэнне валоў. Яны неверагодна эканамічныя ў вытворчасці і ідэальна падходзяць для простых каробак перадач. Але маюць адзін відавочы нюанс. З-за прамога входу ў шчапленне яны могуць даволі моцна шумець на высокіх хуткасцях. Вось бліскучы прыклад таго, чаму гэтыя дэталі такія важныя ў прамысловасці. Стандартны перадататачны лік 3:1. Калі вядомая шасцярня на 60 зуб'яў счапляецца з вядучай на 20, хуткасць падае да 1/3 ад пачатковай. Але што пры гэтым адбываецца з круцільным момантам, нашай сілай кручення? Ён, адпаведна, расце. Гэта проста магія базавай механікі ў яе чыстым выглядзе. Але як зрабіць гэты працэс больш дасканалым? Вельмі проста нахіліць зуб'і. Калі яны размешчаны пад вуглом, перад намі хутчэй за ўсё касазубая шасцярня або helical gear. Гэты вугал дазваляе зуб'ям счапляцца паступова і мякка. Вынік – вельмі плавная і практычна бесшумная праца. Не дзіўна, што менавіта гэты тып стаў залатым стандартам для аўтамабільных трансмісій і цяжкага абсталавання. Калі параўнаць іх напрамую, розніца адразу кідаецца ў вочы. Прамазубыя максімальна простыя канструкцыйна, але шумныя на хуткасці. Касозубыя размешчаныя пад вуглом з плыўным шчапленнем і выключна ціхія. Адразу робіцца зразумела, чаму ў хуткасных аўтамабільных каробках перадач стаяць менавіта касазубыя дэталі, нават не глядзячы на тое, што іх нашмат складней вырабіць. З паралельнымі валамі разабраліся, але што рабіць, калі трэба кардынальна змяніць кірунак руху, скажам, роўна на 90 градусаў, як у аўтамабільным дыферэнцыяле? Вось тут на сцэну выходзіць канічная шасцярня, bevel gear. Калі вы бачыце гэтую характэрную форму конуса з зуб'ямі на канічнай паверхні, сумненняў быць не можа. Яна прызначана менавіта для перадачы магутнасці паміж валамі, якія перасякаюцца. Цяпер перайдзем да спецыялізованых механічных уладкаванняў і паглядзім, як ідэнтыфікаваць больш складаныя геаметрычныя рухі ўнутры машын. Знаёмцеся, чарвячная перадача або worm gear. Напэўна, гэта адна з самых простых форм для распазнання ў поле. Чаму? Таму што адна з дэталяў літаральна выглядае як шруба, якая круціць зубчастае кола. Уся гэтая сістэма працуе выключна за кошт слізгальнага кантакту.
А сапраўдная суперздольнасць чарвячнай перадачы – гэта каласальныя перадатачныя лікі. Толькі і паглядзіце на гэты ўражальны прыклад – 40 да 1. Чарвяку з адным заходам трэба зрабіць аж на 40 поўных абаротаў, каб кола павярнулася ўсяго адзін раз. Гэта дае велязарнае паніжанне хуткасці і магутны прырост сілы. Таму такія механізмы кіруюць цяжкімі канвеерамі і пад'ёмнікамі. Далей у нас ідзе рэйчная перадача – rack and pinion. Уявіце сабе звычайную круглую шасцярню і прамую зубчастую планку. Разам яны ствараюць геніяльную сістэму, здольную элегантна ператвараць вярчальны рух у лінейны або наадварот. Кожны раз, калі вы круціце руль у аўто або бачыце станок з ЧПУ ў дзеянні, памятайце, менавіта гэтая камбінацыя ператварае кручэнне ў рух па прамой лініі. Рухаемся далей. Унутранае зубчастае кола або internal gear. Тут усё адбываецца на выварот. Зуб'і нарэзаныя не на знешнім боку, а на унутранай паверхні кальца. Гэта неверагодна кампактнае рашэнне дазваляе меншай вонкавай шасцярні круціцца непасрэдна ўнутры. Калі бачыце такое кальцо з зуб'ямі, накіраванымі ўнутр, перад вамі класічны элемент аўтаматычнай трансмісіі або планетарнай коробкі. А калі гаворка ідзе пра сапраўды экстрэмальныя нагрузкі, тут працуюць шасцярні тыпу herringbone і hypoid. Шевроны або herringbone маюць такі характэрны V-вобразны малюнак падвойнай спіралі. Гэта цудоўна гасіць васявую цягу ў цяжкім прамысловым абсталаванні. А гіпаідныя перадачы – гэта зрушаныя канічныя сістэмы, дзе валы нават не перасякаюць сапрома. Яны здольныя вытрымліваць проста шалёны круцільны момант у складаных аўтамабільных дыферэнцыялах. Ну што ж, тэорыю мы вывучылі. Цяпер пагаворым пра практычную ідэнтыфікацыю. Як крок за крокам апрацаваць гэтую механічную сцэну злачынства пряма на заводзе. Працэс ідэнтыфікацыі складаецца з 5 лагічных крокаў. Спачатку заўсёды ачышчаем дэталь ад масла і пылу. Нам патрэбна максімальная яснасць. Затым вельмі дакладна лічым зубы. Трэцяе, глядзім на іх арыентацыю. Прамыя яны, нахіленыя або наогул канічныя. Чацвёртае, вызначаем форму самога цела. І апошняе, правяраем, як размешчаны валы. Вось і ўсё. З такім алгарытмам памыліцца практычна немагчыма. Давайте пратэстуем гэта на практыцы. Справа номер 1. Нашы назіранні такія. Цела цыліндрычнае, мы бачым 32 прамыя зубы, якія ідуць паралельна восі, і дэталь працуе на паралельным вале. Выснава напрошваецца сама сабой. Гэта класічная спар-гір, прамазубая шасцярня для перадачы хуткасці і круцільнага моманту. Всё вельмі лагічна і проста. Справа номер 2. Што мы бачым тут? Доўгае цыліндрычнае цела са спіральнай разьбой, якое счапляецца з зубчастым колам строга пад углом 90 градусаў. Гэты падобны на шрубы элемент, які працуе перпендикулярна да кола, адразу выдае нам чарвячную перадачу, або worm drive, самае тое для якога-небудзь магутнага канвеера або пад'ёмніка. І нарэшце мы пераходзім да вымярэнняў і мнемонікі. Это літаральна максімальная шпаргалка для любога механіка. Гэтая зводная табліца – сапраўдны скарб. Яна імгненна злучае візуальную форму з тыпам і прызначэннем. Прамы цыліндр – гэта спэр для простых коробак. Вугал на зуб'ях – helical для аўтамабіляў. Конус – гэта bevel для змены кірунку на 90 градусах. Шруба з колам – worm для вялікай рэдукцыі. Уся жыццёва важная базісная логіка ў адным месцы. Але часам аднаго толькі вока недастаткава, і нам патрэбна дакладная матэматыка. Формула вельмі важная. M ровна D падзеліць на Z. Яна дазваляе вылічыць метрычны модуль, дзе M – гэта сам модуль, D – дзелільны дыяметр, а Z – колькасць зуб'яў. Але будьце асцярожныя і памятайце залатое правіла. Знешні дыяметр ніколі не роўны сапраўднаму дзелільнаму дыяметру. Не пападзіцеся на гэтую пастку пры вылічэннях. І каб гэтыя веды назаўсёды засталіся ў памяці, давайце выкарыстаем геніяльную палявую мнемоніку з англійскіх літар S, H, B, W, R, I. Усё надзвычайна лагічна. S – straight, прамыя, значыць спур. H – helical. B – big cone, вялікі конус, значыць bevel. W – worm, шруба. R – rectangular bar, прамавугольная планка. Гэта rack. І літара I
Inside teeth – зуб'ю ўнутрі, значит internal. Гэта суперхуткі спосаб імгненна супаставіць візуальныя прыкметы з патрэбнымі тыпамі шасцярынь. І вось цяпер, пасля гэтага глыбокага аналізу, падумайце над адным неверагодным фактам. Як гэтыя на першы погляд простыя геаметрычныя формы і матэматычныя прапорцыі бесшумна і нястомна кіруюць гіганцкімі прамысловымі машынамі па всім свеце. Ідэнтыфікацыя нават адной маленькай шасцярні можа расказаць нам цэлую гісторыю пра тое, як працуе ўся сістэма. Мы разабралі ключы да разгадкі гэтых механічных таямніц. Тое, што здаецца звычайнай дэталью, насамрэч з'яўляецца сэрцам сусветнай індустрыі. Хіба гэта не захапляе? Працягвайце даследаваць і адкрываць механічны свет вакол нас.